Дед Елсей поснедал, обул обшитой кожушиной валенки, апрануўся и пачаў шукать секеру. «Ты куды, дедуля?» – поцікавіўся Миша. «На азерцо схожу, просяку там некалькі полонок. А навошта яны? Каб рыбе лягчэй дыхалася. Зима сёлета суровая, уся рыба можа загінуць под лёдом, и з вудай летом не посядзіш. А ты не змерзнеш? Мороз сёння вунь які на дворе». «Не змерзну, за працай чалавеку тёпла. Возьми тады, дядуля, и мяне з сабой», – попросіўся хлопчык. «Ну што ж, калі не лянуешься, збірайся», – згадзіўся дзед. Міша таксама цёпла апрануўся, і яны пашыбавалі за вёску. Азерцо ўсё было белае. Белые коронковые хмызняки, белый заснеженный лед, белые дрэвы. Дед опустился на колени, поплевал на долони и взялся за работу. Моцно дыхал ён. Белая пара клубом валила, а дед усё секерой махал ды махал. Лёд толсты, до воды далёка, але вось показалася цёмная плямка. Дед секануў яшчэ, і з-пад лёду фонтанчыкам ударыла вода. Дед очистил полонку от лёду, і з воды вытыркнуліся маленькія галоўкі рыбак. «Рыбкі, дядуля, рыбкі!» – здзівіўся Міша. У самы час мы, унучак, з сабой падаспелі сюды. Яшчэ б дзень-другі, і ўся рыба загінула б. «Дыхайце, маленькія, дыхайце!» – радаваўся Міша, гледзячы, як рыбкі прагна хапаюць марознае паветра. Дзед з Мішам прайшлі па лёдзе і спыніліся каля высокага куста на беразе. «Вось наша, дядуля, месца, дзе мы летом рыбу ловілі», – познал Миша. «Давай просечем и тут поломку. Нехай и наши рыбки дыхают свежим поветром. Просечем и тут, и там, – отказал дед. «Я хочу сам помогчи нашим рыбкам. Дай мне, дедуля, секеру», – попросил хлопчик. «Тяжкая яна для тебе, але на, поспробуй». Миша поплевал на руки, як дед. Надел рукавички, и вось зноў пачуліся звонкія удары секеры па лёдзе.